Усім вітанки! Раскажу вам і пакажу наш з сябрамі ўдзел у Pure Randa 2025. І, напэўна, не ўсе з тых 3,5 чалавек, якія паглядзяць гэта відэо, ведаюць, што гэта такое. Таму пару словаў непасрэдна пра вось гэта Pure Randa. Ровар тут стаіць не проста так, таму што Pure Randa – гэта self-supported bikepacking гонка. Значыць, што мы не маем права атрымліваць дапамогу. То бок мы можам карыстацца дапамогай, дакладней не дапамогай, а паслугамі гатэлю, усяго такога, усё, што дасяжна кожнаму удзельніку гонкі, але вось там дапамога сяброў, якія жывуць побач з гонкай, напрыклад, яна недапушчальная. Бэкпэкінг – гэта калі вы абвешваеце ровар ці закідаеце ў заплечнік нейкі рыштунак, там намёты, ўсё такое, і едзеце. Што сабой уяўляе непасрэдна Pure Randa? Pure Randa – гэта гонка на 24 гадзіны. І мэта удзельнікаў гонкі сабраць як мага большую колькасць пунктаў, ну і такім чынам перамагчы. А не проста прыехаць першым. Насамрэч, за прыезд першым нічога не даецца, але вось спазнення забірае пункты. 1 хвіліна спазнення – 1 пункт. Як збіраць пункты? На мапе адзначаны пэўныя пункты, кропкі. Яны разбітыя па катэгорыях, пра гэта крыху пазней. І яны нешта важаць. Звычайна атрымліваецца так, што чым далей кропка, чым цяжэй да яе дабрацца, тым больш поінтаў яна важыць. І праблема ў тым, што калі спрабуеш сабраць такія поінты, ты губляеш вельмі шмат часу. Напрыклад, гэтым разам мы ўзялі 1 поінт, але каб вышкрасціся з лесу, нам спатрэбілася прыблізна 1,5 гадзіны на 3 кіламетры. То бок базавая схема такая, што у нас ёсць мапа, мы па ёй ездзім, збіраем поінты. Поінты збіраюцца аўтаматычна, паўаўтаматычна, бо ў кожнага удзельніка ёсць GPS-трекер, які адзначае, што ты быў каля поінту, але таксама у нас у кожнага ёсць маніфест ці абхадны ліст, як мы яго называлі, на якім напісаныя пэўныя пытанні, і на гэтыя пытанні трэба адказваць. Ці выканаць нейкае заданне. Але, звычайна, гэта пытанне кшталту, што напісана вось там і там. І гэта можа быць наверсе вежы, да якой вы прыехалі, вам трэба залезці на гэтую вежу і паглядзець, што там. Паколькі пункты разбітыя па катэгорыях, даволі зручна у выніку мець бонусы. Ну, для арганізатараў зручна, і так і ёсць. За пэўную колькасць пунктаў аднаго тыпу дадаюцца бонусы. Гэтым разам, падаецца, мы нічога не ўзялі, бо звычайна бонусы пачынаюцца ад 5 пунктаў ці ад 4. На жаль, зараз ужо не памятаю. Уласна кажучы, гэта ўся база гэтай гонкі, і усе складанасці пачынаюцца ў дэталях. У гэтым годзе гонка праходзіла ў паўднёвай Эстоніі і ў паўночнай Латвіі. Яны вельмі блізка адно да аднаго, і частка поінтаў была ў Эстоніі, частка ў Латвіі. Пачыналася ўсё недалёка ад горада Валга, ці Валка. Гэта не ўпэўнены, што я вымаўляю іх правільна, але гэта такі два гарады-блізнякі, адзін у Эстоніі, адзін у Латвіі. Фактычна гэта адзіны горад, разбіты мяжой, але у розных дзяржавах. Першы раз у гэтай гонцы я ўдзельнічаў летась, і мы ездзілі па эстонскіх выспах Саарэма, Хіюма, Муху і Вільсандзе. І там даволі цікава было з пункту гледжання бонусаў, бо акрамя бонусаў за аднолькавыя тыпы поінтаў, даваліся яшчэ бонусы за колькасць наведаных выспаў. Мы наведалі 2. Саарэма, на якой знаходзілася большая частка гонкі, і Вільсандзе. І увогуле гэта была нашай мэтай наведаць Вільсандзе, а не толькі Саарэма. Насамрэч, калі ў гэтых гонках удзельнічаць без надзеі на перамогу, а ў нас яе не першы раз, не гэтым разам, калі шчыра, не было,
бо там сапраўды ўдзельнічаюць даволі адбітыя людзі, якія прыязджаюць там па 500 кіламетраў. Мне падаецца, гэта гонка даволі цікавая тым, што можна прыдумаць сабе нейкую канцэпцыю і прытрымлівацца яе. Так вось, з Жэнем летась у нас была канцэпцыя наведаць менавіта, узяць чекпоінт, які знаходзіцца на гэтай востраве Вільсендзе. І праблема з гэтым востравам палягала ў тым, што да яго трэба дабрацца неяк, і туды не ходзяць паромы, але ёсць пешы шлях праз мора. Уласна, мы гэта і зрабілі. 20 кіламетраў за 5 гадзін было афігенна. У гэтым годзе з канцэптуальнасцю было крыху складаней, і мы неяк так у выніку, мне падаецца, канцэпцыю выпрацаваць і не смаглі, але паехалі проста, каб атрымаць фан. Мы праехалі кшталту 240 кіламетраў, што для мяне, ці 230, што для мяне крыху менш, чым было летась, але для хлопцаў, мне падаецца, гэта якраз быў рэкорд, таму яны задаволены гэтым больш, чым я. А я проста задзяўбаўся, і я здымаю гэта відэа праз 1,5 месяцы, і за гэты 1,5 месяцы я на ровары не сядаў. Чаму? Я думаю, гэта стане зразумела крыху пазней. Акрамя ментальных пашкоджанняў, гэта гонка таксама нанесла фізічнае пашкоджанне. Напрыклад, у мяне вельмі моцна балела калена, і пашкоджанне майму ровару. Ровар у такім стане, у якім ён і быў, акрамя сідухі. Сідуху я памяняў на такую ж, як была, але больш шырокую. Таксама ровар я не мыў, ён дагэтуль брудны, і мне было б некепска, вось нават нешта валяецца, завесці яго на сервіс, ці хутчэй на рамонт. А цяпер, у прынцыпе, можаце паназіраць за тым, як нам было складана і непрыемна, і пасля пакажу тое, што сталася з роварам пасля гонкі. І гэта її не переконала? Не, я это веду. Яна, ведаеш, если... Там одразу были свежие круассаны повсюду. Мы брали круассаны, потом куда-нибудь ехали и вечерили, ну и умовно мы там спинялись уже. И это прикольно, что по всей Франции так, так как у них есть повары, есть кухня, все працує з 7 до 9. Поэтому я просто гасить свет. Там... Некая зашибка за Нидерланды. Ну да, напевно так. Румтур. Ось. Это что, покой типу подвышенного комфорту? Так, ну тут есть властное прибирание. О, блин, есть офигенная ковдра. Я сюда теперь такой хочу. Можно спать сидя. Вот это куколдское кресло. 1, 2, 3. Коли что? Треба не размовлять, а проходить до справа. Ну, Решт папера взял? Нет, я на тебя разрешил. Я не взял. а у меня есть, але не шмат. А я вам кидал. А вы ведаеце, што дастаткова аднаго гэтага лісточку? А ведаеш, што збольшага як бы можна увогуле... Не, ну глядзі, ты вырываеш па цэнтры, наканаеш на палец, засовываешь палец, типу выцираешься, достаешь, а тым кавалачком, што па цэнтру, ты яго складваеш і з-пад пазногця прыбіраеш і всё. Ну, лайфхак. У нас тут есть горбатку попить. Спробуй снять румтур 2. Вот такий у нас покой. На гэтым все. Это весь румтур. Але хостел прикольный, конечно. Так это ж не хостел, это ночной клуб. Это клуб? Ну ты бачил, что там было унизе? Нет. Ну там же, там реально, там ночной клуб. Там бар. Там не просто бар, там ночной клуб. Там сцена есть, и вогуле, то есть... Я думал, что это просто некий... А, ні, я готов есть тушенку просто. Добре. Зараз... Ничто собі. Сніданок. Я не разобрался, як ти з кошар включить.
Ось таке місце, оказується, ми дошли. Ну, ништяк. Стой, это шест. Ось это, конечно, цікаве місце поўднёвай Естонії. Перший раз у житті ношу у клубі, ночним клубі. А там Латвія. З вікна покою Латвію лепш бачить, але лепш не бачить. Я зараз йду. Поснедали, дякую Вані, виселилися. Зганяли вже в банкомат, навіть гроші зняти. Зараз віддадим і поїдемо вже на старт. Збирати маніфест і неяк. Ось. Не хочется, конечно, или придется. Проехали на место, парканулись. Не бачно, але там дофига машин. Ось. Зараз поїдемо за маніфестами. Ще треба скрасти туалетні папери. Ми не реглися, команда. Ось, бо ми туалетні папери не маємо і купити забили. Ну, у мене кришечка є, тому треба трохи скрасти. Так і що, нам треба буде всім свої входні листи заповняти? Так. Стойно? Так. Ми осадки набили на усі. Пішли. А куди їсти? Я не веду. Напевно, нікуди не туди. Він був минулого разу. Так воно було у іншому місці. Давайте, може, підіймо так команду. Ні, так уже нельзя. Там ти коли регаєшся, ти позначаєш, Ні, як я думаю, команда. що можна. Просто не лениво. Так ми потім перепишемо, ну просто коли привеземо, все спишемо одного. Ну, щоб не на місці заповняти. Peame back-order'i tegema sellele. Ну, пошли. Отримали маніфести. Це входні листи. Обходные листы. Мы отримали обходные листы. Будем зараз розбиратися, що тут до чого. Ось так вони виглядають. І можливо переплануємо маршрут. Взяв маніфест, випадково, коли регався, позначив естонську мову. Тому у мене маніфест, обходний лист. Обходний лист у мене на естонський. Ось нічого страшного, буду вчити естонську. Так що ви Класно. зараз вести свій подкаст на естонській так само. Тере, корисла хеб. Ми алгаме поріранда. Я липитап. Липитап Випитана. на таке вельпалон. Ось. Тому, але покольки нема ніяких там додаткових поінтів ні за що, крім одної категорії, то вирішили не спробувати навіть міняти маршрути, а поїдемо як є. Ось, будемо гинути по запланованим плані. More passion. Я ще покрахтав так на дорожку. Ні, ну все, треба йти, залишилося 2 хвилини до старту. Дідовський. Ну, тяжко. Все, дуємо на старт. Зараз поїдемо. Все, типу стартанули. Зараз треба знайти ровер. Каже, побачимося про 24 години. Ну дякую, сподіваюся, справді побачимося. Ось. Вельми шмат удельників в этом году, більше, ніж летось. Машинка, ну що, погнали. До першого поінту. Недалеко. Ось, людей тут доволі шмат. Ледве не ляснув ровер, бо я відносно недалеко від старту. Ось, зараз будемо заповняти обходний лист, шукати, що там. Так, а що за чекпоінт? S3. When is the mailbox empty? No. Нашел mailbox? Кунін. Зараз. Коротше, перше завдання на першому чекпоінті.
написаць, калі мейлбокс пусташаюць. Аўторак, серада, пятніца у... забыўся. Так. Аўторак, серада, пятніца у 8. Так, это... ну все правильно, ТСПФ. ТСПФ. Так. Только я чомусь на російський заповнив. Ну ладно, разберутся. То бок у тебя тут по-ангельску, там написано по-эстонску, размовляем по-беларуску, а написал ты по-російську. Ну ось, ніяк так трималося. Містер Worldwide. Історично склалося. Так, треба заповняти. Глядів? Два чекпоинта взяли. Але нифига не проехали еще толком. Башня для нормальовый такий наборчик по каменях. Люди просто забивают, кидают ровери. Сержук, може, ми тут ровери кинем, пешу пройдемся. Нам вертатися по-іншому, ми тут не робимо. Не, так же само. Так же само вертаться. Так, ну ладно. Ну пошли. Заехали в Латвию нарешті. Зараз у нас буде пролягати доволі довгий кавалок по Латвії. Поки що Латвія зустрічає гравійкою. Ось, сподіваюся, що хутко гэта скончыцца. Але поглядим, не упевнены. Пакуль што рухаемся з нармальовай хуткасцю. Можа нават троху хутчэй, чым планавалі, але гэта не зусім добрая ідэя, бо на доўгай дыстанцыі гэта, магчыма, будзе горш для нас. Вось яшчэ сустрэлі аднаго удзельніка, суперніка. Лінейк на нас здрушила на ізічы просто. Але я з сабою і рэчаў няма асабліва. Таму ну хай едзе нахер. Взяли 4 чекпоінты, адпачылі трошечку. У краму заехалі, з'елі марозіва. Зараз фігачыць 13 километров до наступного, але проблема не в этом. Проблема в том, что мы только 40 проехали, а нам еще 210. Наливай! Як виражається ось. І я просто знайшов, що є те, що можна виражати англійською мовою. І мені чомусь це подобається. Можно было бы, конечно, и проехать, але нам еще ехать 200 километров, и не хочется развалиться литерально тут. А тут можно ехать. Вам не бачно, але тут хистая. Ебануться як. Ось, магчыма, не трэба здымаць, але так цікавей. Як тыя людзі туди потрапілі на ровери? А я не з ровером приходив? Так, ну вот я на ровер. Я на отсюда приехал, я скажу, что не отсюда приехал. Отсюда приехал. Цікавий, конечно, чекпоінт був. Просто некий страшний мост. Треба на той бок
бок перейсці і даведацца, што там за рыба намалявана. Але надпісы ўсе па-латышску. І інтэрнэт не працуе. Але выглядала як ласось. Таму будзем думаць, што гэта ласось. Кинули ровер през некое поле. Там напереди Максима за с теми дровами Эстония. Десь тут у нас черговий поінт. Трохи задерблися, вже проїхали 70 з лишком. Ось. Там і групка дівчинок іде з роверами. Шабуні йде один хлопець некий. Ось, треба знайти кропку, виконати завдання. Поки не веду, що зараз питаюся жука. Але час пообідати. А то сили вже скончуються. Ваня навіть судорога вже була. Канава, яку нам треба перейти. Я не веду, як ми з цим справимося. Ваня не отрималося. Ого! Бомбоклад! Миллионер! Ты ТикТок записываешь, ты ютуб? Пойду не побалуется. Бо у меня белые приходят. Ладно, у меня не верно белые, але все еще пригожие шкарпетки. Нещасные девчонки с собой неведомо на во что притягнули ровери. Вони йдуть. Ну ладно, може у їх маршрут далі йде по тим боку, на тим боку леса. Там докладно есть выезд уже в Эстонию на дороге некие. А мы поедем далее по Латвии. Конечно, маршрут становится тяжейшим. Треба пройти плюс ось гэтае болото. Ваня пішов туди, чувачок він тягне ровер. Дівчинки догнали з роверами. Не ведаю дагэтуль того, що вони тягнуть. О, Ваня каже, що там є нейкая стежка, що нам треба прийти туди. В виніку висвітлилося, що не намочити ноги в арку не існує. Ось можна було йти там. Ну, добре, що ми шукаємо гэта не вночі. Канала. Ось її треба перейти. Или Ваню шукаємо. Не відгукається. Ваня! Скажи 300! Самую паўднёвую кропку Эстонии. Тут есть лагерь, вон там Ваня. Ось тут навіть дрови. І недзе тут Ваня крикнув. Знайшли слуп, то, що нам треба. Ось баба Рік, сада, Мынистас. Поверталися в Латвію. Зараз спробуємо вийти. Треба буде їхати шукати ніяку їжу. Не шукати, у нас є їжа. Треба шукати, де гэту їжу можна буде з'їсти. Бо вже сапраўды силами так собі. Бував заховати шкарпетки білими як мага довжей. Але ось так це зараз виглядає. Ну, добре. Сеточка без всілякого лактексу. Тут кавусь. Будем есть сухпаи. Коли широ, силы у меня не раптовно скончились. Я б зараз поспав би. Мені подається, треба було... Слухай, зараз виглядає, бо цим ти нас з Сергієм розводиш ніяк. Так, типу, спочатку простенька просьба, типу, ну давайте поїдім, зараз не може поспім. Може, до автобуса дочекаємося. Не, я думаю, що просто треба було криху ранее поїсти.
і было б прикольней.